З Мінська вниз вийшла їхати. Куди? Будапешт. Martin, Yes, tell me please, and my subscribers, where are we going? we are going to Szentendre, which is a nice little town just outside of Budapest. And it's just a very charming little town. It has this old town district where you can walk around, try some local food, Yeah, see some shops with like handcrafted stuff, and we're going go hike. and maybe a little hike too in the area here. Okay. Thank you, Martin. Of course. Короче, мы тут на некой центральной площади рынок місцевий. Все на місці. Є некий кляштар. Вулиця виглядає ось таким чином. Некие абажури. Все по-середньовічному. Люди їдуть морозиво, сидять. Всяке одіння, всякі картини. Центром. Вельмі шмат людей. Ніби всі з Будапешту сюди переїхали. Торт Естерхазі. Я не пам'ятаю, з чим він, з орехом. Я не ведаю з чим. Він солодкий. Окей, що ще? Це торт, який був придуманий у гонор некого короля Австро-Угорської імперії Це походу. кисленький орех. Естерхазі. У Будапешті був видуманий. А це некий масляний крем. Окей. Все, конець. У 19 столітті був придуманий. Це грецький орех тут? Некий орех. Ну такі, з кавою треба його пити. Что тебе, Лина? Давай. Зайчик. А внутри? Просто? Все внутренности. 18+. Угу. Понятно. Ты спробуешь что и других? Drummer's Cape. Drummer? Double jest drummer. Okay. Окей. И марципан. What do you have? Something. It's marzipan. И что ты скажешь? З кавою нормально, а так? Ну, масляне, смачно. Окей. А вторая трешовая. А где там? А, окей, так. Вторая готовится. Только Марта нормально получился. Мы с Викой просто в ауте. У меня пацаны поміж зубов. Best friends. Warriors.
Авария будет. Точно. Wow! I'm filming. Ну што, першы дзенёк мы ўжо тут пабылі. Дарэчы, гэта наш ужо трэці раз у Будапешце, таму гэта больш такая паездка, ведаеце, на уікенд адпачыць. Вікі тут крос, яна тут бегае. Мы з'ездзілі ў суседні горад, нас звазіў Мартан. Хто не ведае Мартан не з Беларусі, Мартан з Вугоршчыны. З'елі там чывапчыці, з'елі там мясцовыя дзесерты, у такую цукерню зайшлі, якой 70 гадоў ужо. На ўсё па класічных рэцэптах гатуе, было вельмі соладка. Это быў дзесерт Эстэрхазі, іх такі мясцовы. Так, ведаеце, што цікавостка, яны даюць да кожнага дзесерта незвычайную нават, ну, не проста ваду, добра ж каб ваду, а газаваную, бо нібы газ, які, ну, яно дзейнічала, як оно змывае цукар з вуснаў, з языка, з рэцэптараў. На сёння у нас план такі. Сёння вже Пасха. Я калі што не веруючы, але яйко пабіцца і з'есці я, ну, толькі за. Сьогодні вже буде Пасха. Ты не могла не пропеть. Карацей, будзем есці булку, будзем есці яйкі, потым пашпацыруем па горадзе, можа на квітнеючыя сакуры сходзім, на алею герояў тут ёсць, вось. Але увечары я прапанаваў прыгатаваць нашу беларускую бабку бульбяную. О, цяпер чую рэха. Бабку з шынкай, з цыбуляй. Карацей, будуць, імаверна, будуць 2 венгры і мы учацвёра. Будзем паказваць сёння класічную нацыянальную кухню венграм ці вугорцам, як сказаць. Расскажите, як вам поездка? З подвижкою. Ось гэтай? А мы ідзем глядзець на квітнеючыя сакуры. Мы прыйшлі. Іх вань цэлая алея. У адзін бок і ў другі бок. Адсюль открываецца, вось, гляньце, ой-ой. Вот такі від. Калі вы не ведалі, Будапешт гэта 2 гарады, Буда і Пешт. Вось мы зараз, я заўсёды блытаю. А гэта горад Буда, так? А, вось гэта Буда называецца. Па адным беразе ракі гэта Буда, а на іншым больш фашынебельны, прыгожа, хаця яны розныя. Пешт. Ёма, якія адны пушыстыя. Так, я трошечки пачытаў вось пра гэты будынак. Все, што я дагэтуль ведаў, што гэта называецца рыбацкі бастыён. Яго так назвалі, таму што ён нібы абараняў там што-то гільда рыбакоў, ці што там, і абараняў рыбакоў. Карацей. Вось. Ён быў пабудаваны ў 1902 годзе. З іншага боку ён яшчэ больш прыгожы. Паглядзіце, колькі, па-перше, тут людзей. Вось. Ён пабудаваны быў. Ось так он выглядае. Пабудаваны быў у 1902 годзе, он мае 7 вежаў. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Што азначае 7 вугорскіх плямёнаў. І ён быў пабудаваны на тысячагоддзе. Ёсць такое, нібы, калі не памыляюся, паняцце, ведаю, на расейскай, як это, на расейскай забыл, обретение родины. Карацей, знаходжанне радзімы, это што не ведаю, пачытайце. Памятаю, што там было, ну, гэта вось прыўрочана, што нібы яны дайшлі да гэтай тэрыторыі, ўжо нейкіх там князь ці што, і абаснавалі тут сваю вугоршчыну, край. Карацей, вось неяк так. Парламент. Вось ён прыгожа над Дунаем стаіць.
Новый день, новые пригоды. Мы приехали у такую вот кропку с колейкой, не ведаю, с чыгункой гравитацийной. Як я і казав, ми будемо готувати бабку. А докладніше кажучи, я буду готувати її. Ось зараз я буду... Ні, я вже дяру. Вже дяру бульбу. Ще треба буде трохи надрати цибулі і нарізати, посмажити з колбасою. Тут є чориза, є шинка, є м'ясцова бужаніна. Короче, буде мікс м'ясний такий. Ось такий план. Blue bash. It always happens by accident when you like go. Із. Меня сейчас укачают. Что там, что там? It's potato. Potato pie. Я видео снимаю. Давайте, давайте, давайте больше страсти. More passion. More passion, more energy, more power, Yes, more yes. footwork. Yes. Perfect. Бурундучок. Чок. Is it because it's whiter? No, I just don't want to be fat. Mayo. It's not that possible. Bon appetit. Bon appetit. How is it in Hungarian? You eat fine, yeah. Покуль там ззаду Юля купляє кветки, Вічка там стоїть, щось їх глядить. А квітки ми купляємо. Куди ми їдемо? Ми їдемо зараз на святочний ланч до сім'ї Мартина. Ось, у сусідній город. Десь кілометрів 40 може. Ось, ми повеземо у подарунок зубровку, правда, польську жубровку і польські, ну, все ж таки ми вже ополячуємося. Пирог, такі сенкач, як він називається, такі, які печаться і накручені, коротше, які королівські такі. Ось такий план, а потім ми поїдемо у відкриті, типу, сауни-купальні, десь там біля цього городу, а потім шпацерувати і додому завтра. Ось такий план. Пані! Hello! Пані! Глянь. Я покажу фиксу потом. Глянь, що тут на вулиці. Гори. Ну, біжи. Такі ж волоси, як... Apu, a másik húsi az hogy van neki? For memory. Yes. Igen. Most haladtuk az első magyar szót. Where do you want? Like, can I... Na figyelj is, lesz. So sweet. Igen. Hajadat én is. Anywhere. Hogy nem visítasz
No dostaję to sodaż. Syfon. Мы прыйшлі ў адкрытыя купальні тэрмальныя па-за Будапештам, каля за Сент-Эндрем. Вось, перад Вішэградам, як я зараз. Карацей, мы зараз пойдзем і заплацілі 90 злотых, карацей, амаль 25 даляраў за двух. Вось, зараз пойдзем і будем там чыліць, адкісаць перад заўтрашнім адлётам. Ну расскажи, як тобі? Like in school. Like in school, окей. Это твой любимый вид спорта? Любой. Любые з мячиком, каб тобі ў галаву прилетаў. Да. Праз гадзін 7, калі мы 8 у нас вылет, і я ні на што не спадзяваўся. Я так сказаў сабе. Поедем просто до наших сябровок, до Юлі і Ліны, і все, і типу, будь што будзе. А выйшла так, што яны нас тут пацёгалі. Мартан, Юля, Ліна, нас павазілі па розных месцах, асабліва Мартан, это просто што ён з Вугоршчыны, і ён адвёз нас у суседні горад. Потым мы святкавалі Вялікдзень з яго бацькамі. Быў такая цудоўны ланч, абед. Яны згатавалі і кейк, і марквяны пірог, і качку, і гуся, і пюре, і там карацей. І это было так тепло. І там пёсики такие были, і мы з імі покупались і ў купальнях. І 10 хвилин до купалін, і ми там покупались. 10 хвилин до купалін ад бацькоўскай хаты. Так. Вось. Карацей, ведаеце, гэта быў влог, гэта быў влог. Для вас влог, для нас вікенд. Просто вельмі цёпла, калі вы сустракаецеся з сябрамі. Ведаеце, раз у год, але спадзяюся, не раз. Калі ты нічога не плануеш, і ён праходзіць яшчэ лепш, чым калі б ты планаваў штосьці. Так. Я спадзяюся, што вы, Юля і Ліна, калі глядзіце гэта відэа, вельмі... Як это? Я не ведаю, што сказаць. Прыемна ўражаны. Мы вельмі вам удзячныя за тое, што вы ёсць у нас. Мы чакаем вас у нас. Так, у Варшаву. У нас у Варшаве. За спиной парламент, дзе мы яшчэ маглі фіналачку дасняць. Мы амаль не былі ў самім Будапешце, амаль не гулялі, бо мы ўжо все тут бачылі, мы прыехалі правесці добры час з сябрамі. Так, мы просто праязджалі масты, каб выехаць з Будапешту. Вось і все. Не, ну один раз мы сходили туда наверх. Сходили на Fisherman Bastion, что там, неважно, это все неважно. Карацей, мы спадзяемся, што вам спадабалася гэта відэа. Вы можете подписаться, можете написать каментар, ці былі вы ў Вугоршчыне, ці ў Будапешце, што вам падабаецца. Можете адпісацца, калі вам не падабаецца. Мы гэта не абмяркоўвалі з табой. Бо гэты блог толькі для тых, хто Так, адчувае нас. Так, насамрэч, это наш дзённік, таму вось. Можете написать комментарий, вы можете подписаться. Я покину посылочку на Buy Me Coffee. У меня уже собрано $400. Вы собрали $400 мне на барабаны. Засталося не шмат. 290. Вось. Карацей. Все, всім пакуль, чакайце новых выпускаў і не ведаю. Добра праводзьце час з сябрамі, таму што з сям'ёй, з блізкімі, таму што людзі гэта самае галоўнае, што ў нас ёсць. І не заўсёды трэба планаваць свой тріп, каб ён прайшоў добра. Бываюць тріпы, калі ты проста едзеш і ідзеш туды, куды вочы твоі глядзяць, і таксама добра праводзіш час, не трэба быць трывожнікамі. Так, у нас зараз выходзіць канцоўка такая, калі ты стаіш у дзвярах і не можаш развітацца. Все, всім пакуль. До відзення, до побачення, бай-бай.